ў 10-й раз пытаюся, што у цябе сёння было на сняданак? Ну, Лесік, я да каго звяртаюся? Да цябе ці да сцяны? Кася, я заняты. Ну, паглядзі, як я выглядаю з блакітнага экрана. Отчапися. Ну, калі ласка, толькі адным вочкам зірні і скажы. Ну, Не ну, а парай мне які панцік начапіць, жоўтенькі ці зялёны. якая розніца, можаш і той, і другі. А што? Гэта ідэя. Крэатыўненька атрымаецца. Добрага ранку усім гледачам добраранка. О, прывітанне, Аліса. Добрага ранку, сябры. А я не заўважыў, што добраранак ужо пачаўся. А што ты робіш? Цікавую інфармацыю для сённяшняга эфіру рыхтую. А Касі яшчэ няма? Прывітанне, паважаныя гледачы. З сённяшняй раніцы спецыяльна для вас пачынаецца новая ранішняя праграма пад назвай «Добраранак у добраранку». Так што уладкоўвайцеся утульненька ля блакітнага экрану. Я, вядучая і аўтарка гэтай праграмы, пачынаю. Як цікава! Зараз у нас ранішнія навіны пад кодавай назвай «Сняданак будучых зорак». Ну, як прыдумаеш, што? А будучы зоркі гэта новыя вядучыя нашай праграмы? Відаць так. Па дасканалых звестках амаль усе вядучыя добраранка ўжо паспелі паснедаць. Вам цікава чым? Вельмі цікава. Слухайце, на сняданак у Паліны быў смачны амлет з сырам, а ў Тані аўсяная каша з разынкамі. Грыша паведаміў мне, што еў тварог і ёгурт, а сняданак у Макса, як і неабходна спартсмену, адбіўная і памідорная салата. У нашай Алісы сёння была тварожная запяканка за смятанкай і кубачак гарбаты. Менавіта так. Ну, адкуль Кася даведалася? І толькі адзін вядучы добраранка не захацеў паведаміць пра свой сённяшні сняданак. І гэта, як вы здагадаліся, Лесік. На гэтым першы выпуск новай праграмы «Добраранак у добраранку» завершаны. З вами была яго вядучая Кася! Здорова! Дык вось чаму-то ўсю раніцу да мяне чаплялася з пытаннямі пра сняданак. Не чаплялася, інтэрв'ю хацела ўзяць. Трэба было так і сказаць. Ага, сюрпрызу б тады не атрымалася. Кася, а пра мяне ты як даведалася? Усё проста з матуляй тваёй пагутарыла. Зразумела. А яшчэ скажу я вам, што ва ўсіх вядучых добраранка сняданкі добрыя і правільныя. Ну так, дзецям жа зранку неабходна добра снедаць. Ага. Гэта ўсе ведаюць. Значыць, з самага ранку ты усім нашым тэлефанавала? Ну так, ой, нават стамілася. А сама ты хоць паспела паснедаць? Ты дзе там? Не да сняданку было. А вось гэта неправільна. Так, вы пакуль з гледачамі мульцік паглядзіце, а я хуценька пайду і Касі сняданак зраблю. Ой, дзякуй табе, Алісачка. А мульцік я вам таксама пра аматараў тэлевізійных праграм пакажу. Клас, паказвай. Ой, смакота! Вось цяпер і я ў поўным парадку. Дарэчы, як я выглядаю? Вельмі хораша. Да я ў сэнсе сваёй прычоскі. Вы заўважылі, што банты ў мяне рознага колеру? Так, адзін блакітны, а другі жоўценькі. Гэта каб адрознівацца ад іншых тэлевядучых. Перадач жа зараз шмат і вядучых шмат. Не тое, што раней. Тады адно з'яўленне на блакітным экране адразу рабіла цябе зоркай. Ты б хацела быць вядучай у тыя часы, калі толькі з'явілася тэлебачанне? Вядома, вось была б у мяне машына часу. Тады б табе прыйшлося вусныя шчокі маляваць зялёнай фарбай. Што? Гэта навошта? Бо спачатку тэлебачанне было чорна-белым. І камеры, на якія здымалі праграмы, былі з чырвоным фільтрам, які рабіў адлюстраванне зялёным. І каб яшчэ выглядаць вядучай у тыя часы, замест чырвонай памады выкарыстоўвалі зялёную? Менавіта так. Ой, нешта мне такое не вельмі падабаецца. А яшчэ я чытаў, што ў перыяд, калі было чорна-белае тэлебачанне, людзі бачылі не каляровыя, а чорна-белыя сны. Не, іх
гэта мне не падыходзіць. Я люблю ўсё яскравае, нават у снах. Значит, ты больше не хочешь быть ведущей у тыя часы, калі только народилася тэлебачанне? Не хочу. Застануся тэлевядучай у наш час. І гэта правильно, тым болей хто-хто, а ты, Касечка, ўжо знакамітая. Ай, Я згодна з Лесікам на ўсе 100. вы сапраўды так лічыце? Не толькі мы, а і ўсе гледачы нашага добраранка. Ой, дзякуй, сябры. Але я хочу стаць яшчэ больш свядомай. Слухайце, а можа мне перакваліфікавацца ў рэпарцёры-падарожнікі ў добраранку? А што? Буду па свеце вандраваць. Сёння тут, завтра там. Ну ты фантазёрка. З якой краіны пачнеш? Можа, з Аўстраліі? Ха, чаму з Аўстраліі? Не ведаю чаму. Першае, што на розум прыйшло, то якая розніца, у якую краіну адправіцца? А што ты ведаеш пра Аўстралію? Ну, там шмат кенгуру. А яшчэ? Во прычапіўся. Кася, мне здаецца, Лесік мае рацыю. Перш чым пачынаць падарожжа, трэба падрыхтавацца. А я і падрыхтуюся, панаму возьму. А можа, нават дзве, а яшчэ некалькі розных сукенак, каб прыгожа ў кадры глядзецца, калі рэпартаж буду весці. Кася, мы не пра такую падрыхтоўку, мы пра веды гаворым. А, ну добра, я гатовая. Пачынайце мяне сваімі ведамі пра Аўстралію напаўняць. Тады адправімся ў мультыплікацыйнае падарожжа па Аўстраліі з Болікам і Лёлікам. Здорово! Так вучыцца я заўсёды за. Я за. І для замацоўвання ведаў па Аўстраліі прапаную ў веру-няверу пагуляць. Я за. І я. Тады слухайце маё першае пытанне. Ці верыце вы, што раней у Аўстраліі жылі вялізныя кенгуру, рост якіх быў больш за 3 метры? 3 метры! Ну і ну, верыцца з цяжкасцю. Раней жылі вялізныя дыназаўры. Думаеш, і кенгуру маглі быць такімі гігантамі? Так, наши гледачы з намі згодны. Тады мы адказваем, што верым. І правільна робіце. Сапраўды, раней у Аўстраліі можна было сустрэць і такіх вялікіх кенгуру. А таксама варанаў даўжынёй да 7 метраў і качак, якія былі памерам з коней. Неверагодна. А ці верыце вы, што ў Аўстраліі больш вярблюдаў, чым у Афрыцы? Не, я ў гэта не веру. У Афрыцы вярблюды, у Афрыцы гарылы, у Афрыцы вялізныя злыя кракадзілы. І дарэмна, што не верыш, Кася. Вярблюдаў у Аўстраліі сапраўды самая вялікая колькасць. Во як! Зараз буду ведаць. А слоны і малпы там ёсць? Няма. У Аўстраліі не сустрэнеш ні вялізных сланоў, ні малпаў. А ты чаму, Аліса, пра іх пытаешся? Таму што ў наступным мульціку, які мы будзем глядзець, яны ёсць. І які ты мультфільм маеш на ўвазе? Убачыце, які. А давайте пасля прагляду гэтага мульціка мульцівіктарыну правядзем. Згода! Даўно мы мульцівіктарыны для нашых гледачоў не праводзілі. Сябры, як і абяцалі, віктарына па мульціку «Матуля для маманцяня». Мы тут палічыліся, і выпало першае пытанне Лесіку задаваць. А пытанне ў мяне такое. З кім першым пагутарыла маманцяня на поўначы? Ха! Прасцей простага пытання. Усе ведаюць, што гэта было белае мядзведзянятка. Правильно. Ой-ой. Другое пытанне выпало задаваць мне. Так, адкажыце, чым у мульціку малпа частавала маманцяня? І гэта ўсе ведаюць. Сябры, давайте разам адкажам. Малпа частавала маманцяня бананамі. Я іх таксама люблю. А пытанне толькі для нашых гледачоў выпало мне задаваць. Сябры, адкажыце, што зрабіла маманцяня, каб яго матуля болей ніколі не гублялася? Свае адказы і абавязкова з малюнкамі дасылайце нам у добраранак. Адрасы нашы памятаеце? Паштовы 220 114, город Мінск, вуліца Макарова.
Макаёнка 9. Ці электронны добраранак ТВ slimak@gmail.com. Пераможцы атрымаюць вось такія цудоўныя прызы ад нас і ад часопіса «Умняша». Ну а зараз час развітвацца. Цікавага і насычанага ўсім дня! Сонейка і пазітыва. А яшчэ радасных усмешак. А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Быць усім не пашкадуеце.